Координацыйную раду трэцяга склікання сфармавалі ў траўні 2024 года ў выніку электронных выбараў. Гэта зрабілася яе галоўнай адметнасцю. У склад увайшлі 80 прадстаўнікоў розных палітычных і грамадзянскіх групаў, а ў галасаванні ўзялі ўдзел 6823 выбарнікі. Аднак ужо першае пасяджэнне суправаджалася канфліктам. Частка ўдзельнікаў пакінула залу праз спрэчкі наконт паўнамоцтваў і правілаў працы. Пазней новыя рознагалоссі вакол статуту, сумяшчэння пасадаў і ўзаемадзеяння з аб'яднаным пераходным кабінетам. Самая гучную падзеяй сталася знікненне летась спікеркі Анжалікі Мельнікавай. Ейны лёс дасюль невядомы, і гэтая гісторыя моцна ударыла па іміджы рады. На жаль, скандалы тое, што ў першую чаргу прыводзіць да публічнага абмеркавання. Аднак знікненне Анжалікі Мельнікавай хутчэй дэманструе важнасць інстытуту каардынацыйнай рады, а не саміх скандалаў. Бо калі б КР была няважным органам, рэжым Лукашэнкі не спрабаваў бы любымі спосабамі супрадзейнічаць, у тым ліку супраць былой спікеркі каардынацыйнай рады. Мы не ведаем на 100%, што адбылося, але так ці інакш, відавочна, бяздзеяння ў рэжыму Лукашэнкі гэтага не магло адбыцца. Нягледзячы на крытыку, прадстаўнікі КР адзначаюць і вынікі. У міжнароднай сферы удзел у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, АБСЕ і Еўранесце, а таксама прызнанне рады як прадстаўнічага органу беларускай апазіцыі ў старым свеце. Артём Брухан згадвае і практычныя крокі: больш за 100 гуманітарных візаў, юрыдычныя кансультацыі для беларусаў за мяжою, публічныя слуханні і ініцыятывы ў галіне правоў чалавека. Спікер арганізацыі найперш вылучае намаганні КР, каб прыцягнуць да адказнасці Александру Лукашэнку і найвышэйшае вайскова-палітычнае кіраўніцтва Беларусі за акт агрэсіі супраць Украіны. Аднак крытыкі сцвярджаюць, што рада так і не сталася зразумелай ды блізкай для беларусаў, а яе дзейнасць часта абмяжоўвалася агульнымі заявамі. Новыя выбары распачнуцца крыху больш як праз месяц, 11 траўня. У нашай студыі з'явіўся палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Спадар Віталь, добрый вечар. Прывітанне. Некалі вы былі парламенцкім карэспандэнтам, працавалі ў сапраўдным парламенце, ў Верховным Савеце ў 90-е гады, сачылі за дэбатамі, за прыняццем рэальных законаў. Калі вы сачылі і бачылі як журналіст, што адбывалася ў Коордынацыйнай радзе, вы маглі б гэта назваць протапарламентам? Ну, все-таки нават з пэўнай долей умоўнасці я бы так не называў. Гэта зусім іншая сітуацыя, зусім іншыя абставіны. Вось, і, ну, гэта хутчэй падобна на спробы там намацаць нейкую дыскусійную пляцоўку, паспрабаваць вырашыць нейкія пытанні. Часцей, канешне, яны былі, ну, дастаткова, можа быць, з нашага пункту гледжання самыя важныя, так аб'ектыўна, напэўна, ёсць, ну, але, як вы справду сказалі, 90-е гады, да 96-го, да пераварота Лукашэнкі, парламент вызначаў ўсё жыццё, і нават пасля абрання прэзідэнта быў дастаткова важным, а з 91-го, з 89-го па 94-х гэта быў галоўны заканадаўчы орган, які вырашаў ўсё жыццё. Гэта быў, безумоўна, зусім іншы ўзровень дэбатаў і адказнасці за рашэнне. Плюсы, мінусы, падсумавання дзейнасці Коордынацыйнай рады. Вы бачыце сэнс у існавання гэтага органу? Сэнс павінен быць. Вот в сюжэце было абсалютна правильно сказано пра міжнародны спектр, скажем, пра міжнародныя кантакты, пра то, што Коордынацыйная рада, яна, ну, заклікана прадстаўляць тых беларусаў, якія зараз жывуць за мяжой, якія не згодныя з палітычным рэжымам, які пануе ў Беларусі. Што тычыцца параўнання, то, ну, безумоўна, трэба нейкія аддзяляць аб'ектыўныя і суб'ектыўныя фактары. Я паспрабую вот зараз не выказваць сваё меркаванне, а проста апісаць ту сітуацыю, якой мы знаходзімся. Мы знаходзімся ў сітуацыі такога трэнда на дэпалітызацыю нават тых людзей, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, на дэпалітызацыю актыўнасці. Всё менш любыя, ну, скажем, акцыі, палітычныя дзеянні прыцягваюць увагу людзей, всё менш на іх прыходзіць, і гэта дастаткова аб'ектыўна. Паколькі, ну, прайшло ўжо 5 з паловай гадоў з моманту жніўня 20-го года, тыя людзі, якія ўзняліся на той хвалі, яны многія ўжо стаміліся. Это ввогуле немагчыма. Грамадства не можа весь час быць на такім узбуджэнні. То, што зараз ідзе зніжэнне этой актыўнасці, гэта дастаткова натуральна. Я в адным з эфіраў гаварыла это яшчэ ў 21-м годзе, што гэта будзе, што рэйтынг, там умоўны рэйтынг Ціханаўскай будзе зніжацца, будзе з'яўляцца больш ворагаў, незалежна ад таго, што б яна не рабіла. А тое самае тычыцца Коордынацыйнай рады. Безумоўна, яна в пэўным сэнсе, ну, ахвяра той гістарычнай сітуацыі, якая зараз ёсць. Я прывёў недавно такую метафору, што калі, ну, плывеш супраць плыні,
то ты барахтаешься, прыкладаеш шмат намаганняў, але часам знаходзішся просто на тым жа самым месцы. А калі ты плывеш па плыні, ты можаш нават нічога не рабіць, плынь сама тебе несе, ты просто лежиш і задавальняешься тым, як яна тебе выносіць в нейкі з пункта А в пункт Б. То, што немагчыма. Вось зараз менавіта гісторыя супраць Координацыйнай рады, гэта вось адзін аспект аб'ектыўны. Ёсць суб'ектыўны аспект, безумоўна, яна стала крыніцай нейкіх скандалаў, той же самы галоўны скандал з Мельнікавай шмат каго адвярнуў. Другая прэтэнзія, якая выказваецца дастаткова аб'ектыўна, тое, што в асноўным большасць этой Координацыйнай рады, яна з'яўляецца прыхільнікамі, саюзнікамі палітычнымі кабінета Светланы Ціхановскай. Так прагаласавалі. Так прагаласавалі, да. І тады людзі, якія вот зараз, напрыклад, многія не пайшлі ў Координацыйную раду, ці людзі, якія кажуць, што страцілі да яе інтарэс, калі яна в пэўным сэнсе палітычным прыдатак да офісу Светланы Ціхановскай, то яны чакалі, можа быць, штосьці больш вострава, нейкай крытыкі, нейкіх такіх дзеянняў больш актыўных, а аказваецца, што там большасць проста падтрымлівае то, што робіць офіс, і многім это не падабаецца. Адносна актыўнасці беларусаў, мы сёння ў чаце YouTube-трансляцыі задалі пытанне, ці плануеце вы галасаваць на выбарах у Координацыйную раду. Так, я ў Беларусі 13%, не, я ў Беларусі 45%, так, я ў замежжы 13%, не, я ў замежжы 29%. Разам атрымоўваецца, што 26% удзельнікаў галасавання плануе ўзяць удзел у галасаванні ў Координацыйную. Цікава нават тое, што людзі, якія не ў Беларусі, якіх няма праблемаў з бяспекай, прагаласаваць, хаця і, як запэўнівае наш Павел Лібер, і тое, што тыя людзі, хто ў Беларусі, не будуць мець такія праблемы, ўсё-такі яны, безумоўна, асцерагаюцца. А людзі, якія не ў Беларусі, і не хочуць галасаваць в значнай ступені. Гэта вось паказальна даволі. У нядзельнай студыі меркаваннем наконт выбараў у Координацыйную раду падзяліўся былы палітвязень, філосаф і метадолог Владзімір Манскевіч. Давайце разам выслухаем ягоны пункт гледжання. Тыя намаганні, які прыклаў папярэдні склад Координацыйнай рады, каб нарэшце адбыліся выбары, каб нарэшце нейкім чынам рада стала, калі не заканадаўчым органам, то хоць бы там выпрацоўваючым нейкія працэдуры, нейкую павестку дня там і так далей. Усё гэта, на жаль, скажем, не працягнуў склад папярэдняй рады. Вось тое, што я зараз яшчэ дзейнічае і будзе пераабраная. Вось для таго, каб Координацыйная рада стала сапраўдным протапарламентам, для гэтага трэба і час, і рэсурсы на падрыхтоўку выбараў, заахвочванне выбаршчыкаў і заахвочванне галоўных фігурантаў, галоўных чальцоў, лідараў нашай апазіцыі. Мы бачым такую сітуацыю, што сапраўды частка палітыкаў, былых палітвязняў цяпер на волі у эміграцыі разам з намі знаходзяцца. Аднак яны не бяруць удзел, частка з іх не бярэ ўдзелу ў гэтых выбарах. Таксама гучалі галасы, маўляў, Віктор Бабарыка, падаецца, казаў, што варта перафарматаваць усю гэтую сітуацыю. Як вы на гэта глядзіце? Ці сапраўды той рэгламент, тыя рамкі, тыя даты выбараў, якія цяпер анансаваны на травень, абмяжоўваюць, скажем так, палітычнае поле? Я все-таки думаю, что ситуация не в неких конкретных пытаниях, а вот менавіта в той тенденции, про якую я рассказывал. Ты ж люди, как Бабарыка, там той же Мацкевич, Павел Северинец, Дашкевич, ці там Колеснікова, людзі, якія выйшлі, і там нават людзі, якія былі прадстаўлены ў цяперашнім складзе, такія як Кныровіч, Егораў, Паркоп'ева, яны не ідуць у новы склад. Яны проста адчулі вось гэты подых часу, то, што яны не бачаць для сябе ні стымулу, не бачаць для сябе ні інтарэса ісці ў новы склад, бо яны не бачаць, што яны гэтым могуць дасягнуць, якія плюсы для сябе як палітыкі яны могуць набыць. І гэта, можна заклікаць іх да нейкай грамадзянскай сумленнасці, чаму вы не ідзеце, але яны, напэўна, карыстаюцца тым жа той жа метафорай, якую я прывёл пра тое, што плыць супраць плыні, ты толькі страціш сілы, а нічога не набудзеш. Ведаеце, мы гадамі абмяркоўвалі, напрыклад, в Беларусі, мы як журналісты палітычныя, чаму людзі не выходзяць там на нейкія акцыі апазіцыі 25 сакавіка, там Чарнобыльскі марш, што заўгодна. Але, выходзіла там 500 000 чалавек многія гады. Але потым 2020 годзе, калі людзі ўбачылі
стымул, убачылі, што штосьці можа змяніцца, убачылі, што ад іх нешта залежыць, яны выйшлі, нават калі іх асабліва ўжо так званая старая пазіцыя не заклікала, она была, они самі па сябе выйшлі і новыя людзі. То бок, калі з'яўляецца вот такое адчуванне часу, адчуванне, што можна нешта змяніць, людзі самі ныраюць у гэтую ваду і плывуць, нават супраць плыніць, за плынню. Але калі ў іх не мае такога адчування, няма адчування, для чаго гэта рада, што яна робіць, што я там дасягну, калі я туды прыйду, ці будуць ад мяне гэтыя плюсы. Ну, плюс я і скажу яшчэ, што, безумоўна, некае застрашэнне з боку рэжыма працуе. Все людзі ўжо, напэўна, маюць крымінальныя справы, все мінулыя удзельнікі. Хтосьці новы, ён разумее, што толькі ён туды вступіць, это будзе крымінальная справа Беларусі, это пагроза маёмасці калісьці, у кагосьці няма такой крымінальнай справы і гэтак далей. Так што вось тут комплекс прычынаў. Калі казаць пра функцыі Коордынацыйнай рады, вяртаючыся трошкі да пачатку нашай размовы, на вашу думку, ці сапраўды існавала гэтая функцыя кантролю над нейкімі іншымі інстытуцыямі апазіцыі беларускай? У прыватнасці, не ведаю, над аб'яднаным пераходным кабінетам, ці прыватна над Святланай Ціханаўскай, кіраўніцай гэтага кабінету? Ці сапраўды ў гэтым сэнсе Коордынацыйная рада выконвала функцыю такога протапарламенту? Ну, яна павінна была, так было задумано. Раз вы протапарламент, это основная задача парламенту ва ўсіх краінах, кантраляваць выканаўчую ўладу, даваць ёй тую, ну, умоўна скажем, законы, тую рамку законаў, якой трэба дзейнічаць. Ураўнаважваць таксама ўплыў. І ўраўнаважваць в пэўным сэнсе. А тут адбылося, ну, зліццё, пра што я ўжо казаў, выканаўчай і так званай заканадаўчай улады, як мы называем Коордынацыйную раду. І па гэтаму многія людзі, ну, показали, што прайгралі, фракцыя Латушкі набрала больш за ўсіх. У гэтым сэнсе з пункту гледжання адзінства это, напэўна, был плюс, але з пункту гледжання менавіта, што мы кажам, прывабнасці, з пункту гледжання іміджа Коордынацыйнай рады, гэта, безумоўна, был стратэгічны мінус. Многія людзі не ўбачылі там інтарэс. Я ведаю, што рабіць прагнозы справа няўдзячная, але я ведаю таксама, што у вас гэта атрымоўваецца. Адпаведна, ці рызыкнеце сёння сказаць, колькі людзей прагаласуе ў траўні на выбарах у Коордынацыйную раду? Я магу, просто мне здаецца, што ў дадзеным выпадку прагноз, ён будзе некай з такой установачнай, асабліва песімістычны прагноз, а ў мяне ён дастаткова песімістычны. І лішні раз даваць такі песімістычны прагноз я не бачу неабходнасці, але з улікам таго, што я казаў пра дыханне часу, мне здаецца, гэта дастаткова відавочна.